Казки для дачушкі. Прывітанне, дзівуся і ўсе твае сябры. Не так даўно быў дзень нараджэння аднаго з лепшых беларускіх пісьменнікаў Уладзіміра Караткевіча. Ён стварыў шмат займальных гісторый, сярод якіх ёсць і файныя казкі. Адну з гэтых казак, «Чортаў скарб», мы з цудоўнай казачніцай Аленай. Вітаю ўсіх. Дык вось, мы, крыху перапрацаваўшы яе і назваўшы «Чорт і мядзведь», хочам табе прачытаць. Пачынаем! І... Тупу-тупу-тупу-ту. Тэп-пэ-тэп-пэ-тэп-пэ-тэп. Туп-тап-тап-туп-туп-туп-туп. Тап-тип-тап-тип-тап-тап-пам. Было гэта даўно-даўно. Так даўно, што тады на Беларусі вадзіліся чэрці. Самыя сапраўдныя чэрці. І вось, пасяліўся адзін такі чорт у доме гаспадара Янкі і жыцця яму не даваў. Што ён толькі не рабіў. З'ядаў пакінутыя ў печцы дранькі. Скавытаў страшным голасам. Рабіў у хаце сапраўдны тарарам. Скідваў ноччу з ложка Янку. Жыцця нікому ў хаце не было! Закрычаў Янка. Зусім замучыў мяне гэты чорт! І вось у першыя дні снежня сабраў Янка свае манаткі, прыгатаваў смачную рэпу ў дарогу, прысеў на дарожку і раптам... Але! Хоп! З'явіўся вельмі файны павадыр з не меней файным мядзведзем. Усіх вітаю! Мой мішка песні пяе, на шпагат сядае, кан-кан танчыць, фокусы паказвае, фаер-шоу круціць, цукеркі дорыць. І... Тупу-тупу-тупу, нясе мішка ступу, уступіў перамешку, цукар і арэшкі, разынкі і цукеркі, у залатой паперцы, па шляхах палетках нясе мішка дзеткам салодкую ступу, тупу-тупу-тупу-тупу, йоу! Ой, дзякуй вялікі, сказаў Янка. Але мне трэба адсюль ехаць, бо пасяліўся ў маёй хаце чорт. А дазволь мне, майму мішку, пераначаваць у тваёй хаце. Дык я ж кажу, чорт пасяліўся, жыцця зусім не дае. Мы з маім мішкам ніякіх чарцей не баімся. Ой, што рабіць з такім настойлівым павадыром? Янка дазволіў. Ну, начуйце, можаце вось і рэпай паласавацца, я і акурат у дарогу сабе зварыў. Наступіла ноч. Кожнаму пачалі сніцца прыгожыя рознакаляровыя сны. Не сніліся яны толькі чорту, які вельмі хацеў есці і зрабіць што-небудзь такое брыдкое. Хачу есці, хачу піць, Янку галаву дурыць. Хачу есці, хачу піць, Янку галаву дурыць. І толькі чорт захацеў паласавацца смачнай рэпай, як спатыкнуўся ад мядзведзя. Бо ў хаце цёмна-цёмна ноччу было. Мішка разлаваўся за хвост чорта, схапіў, у барані рог скруціў. Тут ужо і павадыр прачнуўся. Стаяць, ты затрыманы, толькі зварухніся. Скамандаваў павадыр і працягнуў. Будзеш крычаць, лямантаваць, будзеш выкручвацца, жыць замінаць. Мы цябе ў тое ж імгненне у цырк дзяржаўны здамо. Напалохаўся чорт дзяржаўнага цырка. Паабяцаў больш ніколі не шкодзіць. Толькі не ў цырк, толькі не ў дзяржаўны цырк, то калі ласка, толькі не ў цырк, не ў Позна. Ай, стойте, ну пачакайце, ну не позна, ну дайце мне адкупіцца, ну, я ж чаму ж Янку жыцця не даваў, бо я скарб свой пад печкай, вось у гэтай хаце пад печкай схаваў. Я хацеў пакарыстацца грошыкамі, як на пенсію
пенсію выйду, але бачу, што ўжо не лёс. Забірайце ўвесь скарб, толькі мяне адпусціце, толькі не ў дзяржаўны цырк. І з таго часу ўсё змянілася. Усе сталі жыць весела, шчасліва. Павадыр на частку скарбу пабудаваў першы беларускі мядзвежы тэатр, дзе мядзведзі разыгрывалі п'есы Францішка Ляхновіча, Владислава Голубка, Алексея Дударова, Сергея Кавалёва. А Янка на гэтыя грошы пабудаваў цэлы горад, прыгажэйшы за Мадрыд, Парыж і Мікашевічы, дзе было шмат дзіцячых цэнтраў, гульняў і забаўлянак. Усе жылі весела, шчасліва. А чорт? А чорт, самае цікавае, што зрабіў чорт. Чорт плюнуў на гэтых неўдзячных людзей, якія цыркамі дзяржаўнымі пужаюць і скарбы адбіраюць. Чорт пасяліўся ля Браслаўскіх азёраў, ажаніўся там з адной цудоўнай прыгожай русалкай. Нарадзіла яму 13 русалка-чарцей з рыбінымі хвастамі, такімі гострымі рожкамі, такімі ты. І жылі яны все дружна пажывалі, дабра нажывалі і песеньку спявалі. І... Туп-пу-туп-пу-туп-пу-ту. Тэп-па-тэп-па-тэп-па-тэп. Туп-та-туп-та-ту-ту-ту. Ты-бы-ты-бы-ты, Тап-тап-тап-тап-тап-тап-та. Дзівуся і ўсе твае сябры. Глядзіце, нікога не крыўдзіце, бо на любога шкодніка, чорта, абавязкова знойдзецца свой мядзведь. А пакуль мы развітваемся з вами была цудоўная казачніца Алена, Да сустрэчы. казачнік Васіль, а ўсё гэта разам казкі для дачушкі.